Вітаю, сябры! Гэта канал Тэхна-Беларус, і вы слухаеце на палову юбілейны 5-ы выпуск IT-каст навін. Для мікрафона, як і заўжды, Іван. У гэтым выпуску пагаворым пра новыя мадэлі штучнага інтэлекту, разбярэмся, што за разумная калонка Адам, якая ўмее гаварыць па-беларуску, паглядзім на прарыўны квантавы чып ад Google, а таксама агучым дрэнныя навіны для ютубераў з Беларусі. І разбяром яшчэ некалькі цікавых рэлізаў. Нагадаю, што ўвесь выпуск цалкам заўсёды даступны на YouTube, а спасылку на канал можна знайсці ў профілі. Апошні тыдзень выдаўся гучным адносна рэлізаў новых мадэляў штучнага інтэлекту ад вядомых кампаній у гэтай галіне. OpenAI афіцыйна выпусціла новую мадэль для працы з відэа Sora. З яе дапамогай можна ствараць відэаролікі, выкарыстоўваючы тэкставыя запыты, выявы ці нават іншыя відэа. Калі вынік не задавальняе, можна запатрабаваць перапрацоўку асобных момантаў. Мадэль даступна па падпісцы ChatGPT+, якая каштуе $20 на месяц, а карыстальнікі маюць доступ да галерэі створаных работ з прыкладамі запытаў ад іншых карыстальнікаў. Генерацыя відэа можа займаць ад 20 секунд да 2 хвілін. Кіборгі ўжо запаланілі, Twitter ужо запаланілі прыкладамі працы гэтай мадэлі, і многія адзначаюць, што мадэль перазаўходзіць канкурэнтаў, але мае падобныя праблемы. Аб'екты могуць з'яўляцца і знікаць раптоўна, ногі заблытваюцца, а рухі людзей выглядаюць ненатуральна. Генерацыя відэа штука небяспечная, таму мадэль мае абмежаванні, а за парушэнне карыстальніку могуць спыніць доступ да мадэлі ці ўвогуле прыпыніць працу аккаунта. Карыстальнікам забаронена генерировать відэа з выявамі людзей маладзейшымі за 18 гадоў, а таксама ролікі, якія змяшчаюць гвалт, далікатныя тэмы або парушаюць аўтарскія правы трэціх асоб. Таксама нельга генерировать выявы ці відэа з вядомымі людзьмі і лагатыпамі. Іншая вядомая кампанія Anthropic адкрыла агульны доступ да магутнай мадэлі Claude 3,5 Haiku. Гэта самая хуткая мадэль у лінейцы Anthropic. Яна здольная апрацоўваць вялікія наборы даных, аналізаваць фінансавыя дакументы і генерировать высновы з інфармацыяй з доўгім кантэкстам. Мадэль мае акно кантэксту ў 200 000 токенаў, больш чым у 4-й версіі GPT ад OpenAI, якая налічвае толькі 128 000 токенаў. Кошт Claude 3,5 пачынаецца ад $1 за мільён уваходных токенаў. Гэта прыкладна 750 000 слоў і $5 за 1 мільён выходных токенаў. Існуе дзённы ліміт паведамленняў, які залежыць ад нагрузкі на сервер. Але для падпісчыкаў плана Claude Pro за $20 на месяц доступ да мадэлі будзе не абмежаваны. Ну і нарэшце Gemini 2 ад Google. Акрамя тэксту, другая версія умее генерировать выявы і аўдыё. Яна значна прадукцыйнейшая і таннейшая. Таксама яна закладвае аснову для новай эры ў развіцці штучнага інтэлекту, агентаў, якія могуць выконваць розныя задачы ад імя карыстальніка, фактычна замяняючы яго. Google стварыла эксперыментальнае пашырэнне для Chrome пад назвай Mariner, якое можа выкарыстоўваць браузер замест карыстальніка, рабіць пакупкі або планаваць паездкі і не толькі. Агент Ulysses для распрацоўшчыкаў дапамагае шукаць і выпраўляць памылкі ў кодзе. Таксама ёсць агент для геймераў, які спрабуе зразумець правілы гульні на падставе таго, што адбываецца на экране, і дае падказкі ў рэальным часе. Як бачым, тэхналогіі актыўна развіваюцца, і многія рэчы з іх дапамогай будзе рабіць значна прасцей хуткім часам. Але пужацца не патрэбна. Некалі тэлефона з тэлеграфам не было, а потым як пачалі ўсе званіць адзін аднаму, так і са штучным інтэлектам. Яшчэ адна карысная тэхналогія. На прошлым тыдні на DevBuy выйшаў цудоўны артыкул пра распрацоўку разумнай калонкі, якая падтрымлівае беларускую мову. Я прачытаў ад коркі да коркі, як кажуць, і чакаю першых жа магчымасцей паспрабаваць яе ў жалезе. Як толькі каманда запусціць у вытворчасць дзейныя прататыпы. Што цікава, распрацоўкай займаецца каманда энтузіястаў, што некалі год назад немагчыма і ўявіць было, бо толькі тэхналагічныя гіганты мелі дастаткова сродкаў і магчымасцяў праводзіць даследаванні і наймаць адпаведных прафесіяналаў. Калонка называецца Адам і па сваіх функцыях імкнецца быць падобнай да аналагаў ад Apple ці Яндекс, але працуе з беларускай мовай. Яна аб'ядноўвае кантэнт і сервісы ў адзінай экасістэме, а галоўная мэта – захаванне нацыянальнай культуры і мовы праз сучасныя тэхналогіі, як і мой праект, дарэчы. Ідэя ўзнікла з патрэбы стварыць прыладу, якая будзе размаўляць па-беларуску. Старт даў поспех мадэлі Whisper ад OpenAI, якая падтрымлівае і беларускую мову. Першы прататып быў створаны за некалькі месяцаў. Асістэнт разумеў і адказваў па-беларуску, выкарыстоўваючы OpenAI для распазнавання і генерацыі тэксту. Калонка ўжо умее адказваць на пытанні праз ChatGPT, праграваць музыку і калыханкі, інтэгравацца са Spotify, умее ўключацца па камандзе голасам і вызначаць канец размовы. У будучыні плануецца дадатковая функцыянальнасць, напрыклад, запамінанне інтарэсаў карыстальніка, кіраванне разумным домам і інтэграцыя з беларускімі сервісамі. Вытворчасць бягучага прататыпа каштавала прыкладна €100 за адзінку, але ў выпадку нават малой серыі цана павінна стаць больш даступнай. Цяпер жа каманда шукае валанцёраў і спецыялістаў для далейшага развіцця. Калі вы інжынер, дызайнер ці проста неабыякавы чалавек, вам варта завітаць да іх на сайт. Праект сапраўды цікавы, і я буду сачыць за яго лёсам. Падобныя калонкі ёсць амаль у кожнага дома, і яны сталі сапраўднымі памочнікамі. І было б цудоўна мець такога ж, але які падказваў на роднай мове.
Час ад часу з'яўляюцца навіны пра квантавыя вылічэнні, але тэма пакуль далёкая ад спажыўца, таму ў навіны трапляе толькі нешта сапраўды гучнае, хаця навукоўцы актыўна працуюць увесь час. Вось такая прарыўная навіна трапіла да журналістаў і гэтым часам. Google абвясціла аб стварэнні новага квантавага чыпа Willow, з дапамогай якога даследчыкі практычна вырашылі 30гадовую праблемную задачу па зніжэнні памылак падчас вылічэнняў. Гэта стала магчымым дзякуючы новай архітэктуры чыпа і удасканаленай сістэме карэкцыі памылак. Квантавыя біты ці кубіты вельмі адчувальныя да вонкавых уздзеянняў і схільныя да памылак. Willow жа дэманструе здольнасць экспанентна змяншаць колькасць памылак пры павелічэнні ліку кубітаў. Гэтае дасягненне вельмі важны крок да стварэння масавых квантавых камп'ютараў. Нягледзячы на тое, што цалкам пазбегнуць памылак немагчыма, Google лічыць, што іх можна зменшыць да практычнага малаважнага ўзроўню. Кампанія ўпэўнена ў дасягненні сваіх мэт і плануе да канца дзесяцігоддзя стварыць паўнавартасны адмоваўстойлівы квантавы камп'ютар. Сумныя навіны прыйшлі ў лістах беларускім уладальнікаў кабінетаў на рэкламных пляцоўках Google. Карыстальнікам даслалі паведамленне аб дэактывацыі менеджера рэкламы, сервісаў кантэкснай рэкламы AdSense і рэкламы ў мабільных праграмах AdMob. Праз гэтыя сервісы можна было атрымліваць грошы ад рэкламнай сеткі Google, калі канал на YouTube адпавядаў патрабаванням і быў падключаны да партнёрскай праграмы. Туды ж траплялі і грошы ад платных каментароў і платных падпісак, спецыяльныя функцыі для аўтараў. Цяпер жа такой магчымасці не будзе зусім. Манетызацыя адключана з 13 снежня, а ўжо атрыманыя грошы абяцалі выплаціць да канца студзеня наступнага года. Выглядае, што рабіць YouTube канал у Беларусі не мае сэнсу, але як і заўсёды бывае, праз пэўны час знойдуцца абыходныя шляхі. Пакуль жа мае сэнс падтрымліваць беларускамоўных аўтараў праз альтэрнатыўныя пляцоўкі тыпу таго ж Patreon. Апошні тыдзень адзначыўся гучнымі падзеямі ў гульнявым свеце. Прайшла The Game Awards 2024, на якой акрамя вызначэння лепшай гульні года былі паказаны і будучыя навінкі. Так быў анансаваны новы Ведьмак 4, трэйлер якога ўжо нават агучылі па-беларуску. Гульні не зусім мая тэма, таму раю завітаць да Рудзі і паглядзець агляд навін гульнявога свету. Яны якраз выйшлі сёння. Google анансавала новую аперацыйную сістэму Android XR, зробленую спецыяльна для разумных акуляраў. Google ужо адаптуе свае сервісы мапаў, фота і YouTube для працы ў асяроддзі. Аперацыйная сістэма таксама абяцае запускаць праграмы для смартфонаў і планшетаў з Play Market, накшталт таго, як Vision Pro ад Apple можа запускаць праграмы для iPad. Верагодна, таксама ідзе распрацоўка версіі браузера Chrome са шматзадачнасцю. YouTube паказаў новую функцыю аўтаматычнага дубляжу, якая робіць кантэнт даступным на розных мовах, якіх пакуль толькі 9. Атрымаць аўтаматычны дубляж змогуць аўтары, якія, напрыклад, вядуць кулінарныя блогі або расказваюць пра падарожжы. У перспектыве функцыя стане даступнай і аўтарам іншага тыпу кантэнту. Аўтары ж змогуць праглядаць і кіраваць гэтымі дубляжамі, у тым ліку скасоўваць публікацыі або выдаляць незадавальняючыя версіі. Ну і адносна смешная навіна з Індыі. Індыйскі стартап Yes Madam вырашыў правесці апытанні супрацоўнікаў адносна ўзроўню стрэсу на працы. Людзі шчыра адказалі на пытанні, але потым здаралася нечаканае. HR-каманда разаслала ліст, дзе было напісана наступнае: каб ніхто не адчуваў стрэсу на працы, мы прынялі цяжкае рашэнне расстацца з супрацоўнікамі, якія паказалі на значны стрэс, і такім чынам звольніла больш за 100 супрацоўнікаў. Гэтае рашэнне выклікала рэзкую крытыку і хвалю мему ў сацыяльных сетках. Карыстальнікі абвінавачваюць кампанію ў неэтычных паводзінах і крывадушнасці. Цынізм сапраўды зашкальвае, нават калі гэта адзін з метадаў піяру. Гэта ўсе навіны на сёння. Буду вельмі ўдзячны за падпіску на мае старонкі ў сацыяльных сетках і асабліва на YouTube канал. Гэты ж выпуск дасылайце сябрам, бо такі распаўсюд спрыяе развіццю беларускамоўнай прасторы ў інтэрнэце. Ледзь не забыўся, у мяне сёння дзень нараджэння. Споўнілася аж 36 гадоў. Лепшым падарункам для мяне будзе ваша ўвага да майго праекту. Падпіскі, падабайкі і каментары. Калі ж лічыце карысным падтрымаць мой праект грашыма, можна падпісацца праз старонку на Patreon. Гэта бяспечна. Не развітваемся і да новых сустрэч.